Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Распачынаем наш эфірны дзень, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі, і распачнем мы наши сённяшнія эфіры з палітычным аглядальнікам Радыё Свабоды Валерыем Карбалевичем. Добрый день, спадар Валер. Вітаю. Спадар Валер, давайте пачнем, можа быць, такой ну, тут некалькі тэмаў апошніх дзён былі досыць такія і гучныя і актуальныя, але можа быць пачнем давайте с рашэння прокурора міжнароднага крымінальнага суда ў Гаазе распачаць следства ў дачыненні да Лукашэнкі. Як вы ацэньваеце ўсю гэтую сітуацыю, наколькі яна сапраўды мае перспектывы, ну і ўвогуле наколькі гэта ўсё ж таки уплывае на Лукашэнку і знешнюю палітыку? Ну, найперш, гэта следствие не адносна Лукашэнкі, это следствие адносна беларускіх уладаў. Не всякое следствие вядзе да нейкіх высноваў і санкцый. Затым не абавязкова, што гэтыя санкцыі будуць датычыць уласна Лукашэнкі. Магчыма, нейкіх чыноўнікаў, нейкіх кіраўнікоў праваахоўных органаў, а не Лукашэнкі. Такі варыянт таксама варта разглядаць. Таму тут все яшчэ не пэўна, але сітуацыя такая цікавая, што магчыма, што з гэтага пазову, які падала Літва на адрас міжнароднага крымінальнага суду, нічога б і не выйшла, калі б гэтаму не дапамаглі самі беларускія ўлады. Таму што за гэтыя 1,5 гады, якія прайшлі з моманту пазову, беларускія ўлады зрабілі ўсё, каб гэты пазоў быў рэалізаваны. То бок масавая дэпартацыя, калі так можна назваць гэтае слово, хоць юрысты, міжнароднікі і кажуць, што гэтае слово неправільнае, тым не менш яно ўжываецца нават у дакуменце міжнароднага крымінальнага суду, дакладней сказаць, выгнанне беларусаў з Беларусі, грамадзян беларусаў з Беларусі. То бок вось гэтае выгнанне набыло ўсё большы маштаб. І з кожным новым прыездам спецпрадстаўніка ЗША Джона Ковала гэты маштаб гэтых дэпартацый павялічваецца. І таму уласна у крымінальнага суду не было ніякага іншага рашэння, як пачаць расследаванне. Мне падаецца, што калі б пасля гэтага пазову гэтых масавых дэпартацый не было, то магчыма не было б гэтага рашэння. То бок беларускія ўлады самі падставіліся. І вось цяпер Лукашенко апошнім разам падчас паездкі ў Дрыбінскі раён нібыта сказаў, што можам і не высылаць, маўляў. Калі захочуць, то няхай застаюцца. Але пры гэтым сказаў, што калі парушаць закон, то зноў турму. То бок такі быў, як я зразумеў, намёк. Мы можам іх аставіць, але мы створым ім такія ўмовы, што яны самі запросяцца выехаць за мяжу. Мне падаецца, вот такая логіка, калі уважліва сачыць за тым, што сказаў Лукашенко на апошнім сваім выхадзе да журналістаў. А ўвогуле, конечно, сітуацыя для Лукашенко не вельмі прыемная, таму што калі сапраўды уже сам факт з'яўлення гэтага расследавання, гэта ўжо непрыемна. Тым больш, калі гэтае расследаванне закончыцца ордерам на арышт Лукашэнкі, гэта яшчэ больш непрыемна. То бок гэта стварае вялікія перашкоды дзеля, скажем так, нармалізацыі адносін Беларусі з Еўропай. То бок нават большыя перашкоды, чым гэта было дасюль. Але гэта стварае пэўныя перашкоды і для камунікацыі беларускіх уладаў і самого Лукашэнкі з краінамі глобальнага поўдня. 124 краіны далучыліся да дамовы аб стварэнні гэтага крымінальнага суду. Вось, і таму
я думаю, что Лукашенко будзе больш асцерагацца цяпер, ладзячы нейкія паездкі за мяжу пасля таго, калі з'явіцца ордер. Калі нават Путін абмежаваў свае замежныя паездкі, калі з'явіўся ордер на арышт, это краіна, это лідер краіны з ядернай бомбай, што называется, то для Лукашэнкі у яго намного менш амбіцый, статуса і магчымасцяў як бы пазбегнуць непрыемнасці, скажем так. Але тут, ведаеце, я б сказаў, што ёсць і чыннікі, якія, скажем так, трохі дэвальвуюць гэтае рашэнне міжнароднага суду. Першы чыннік – гэта тое, што уплыў міжнародных інстытуцый рэзка зменшыўся апошнімі часамі. Тут гаворка і пра ААН, і пра Сусветную гандлёвую арганізацыю, таму што тарыфная палітыка ЗША як бы вельмі моцна, скажем, завальвавала працу гэтага інстытуту. Тут і міжнародная арганізацыя працы, памятаеце, колькі беларускія лідеры беларускіх прафсаюзаў нам апавядалі, што вось там некі 33-й параграф уключыць і ўсё, так сказаць, капец будзе беларускім уладам. Ну, оказывается, што нічога гэтага не. То бок параграф ёсць, а вынікаў фактычна ніякіх няма. Ну, і ў гэтым сэнсе і статус міжнароднага крымінальнага суду панізіўся. Глядзіце, Злучаныя Штаты Амерыкі, па-першае, не далучыліся да рымскага статуту, які прадугледжвае працу гэтага суду. Другое, Злучаныя Штаты вялі санкцыі супраць гэтага суду. І таму, калі самая буйная краіна свету не прызнае гэты суд, ну, як бы яго аўтарытэт у гэтым сэнсе не павялічваецца, мякка кажучы. Ну і ўвогуле міжнароднае права, на якім грунтуецца ўласная дзейнасць міжнароднага крымінальнага суду, цяпер подверглася значнай эрозіі, асабліва ў звязку з апошнімі дзеяннямі. Тут мы можам казаць і пра напад Расіі на Украіну, і пра гісторыю вакол Венесуэлы, вакол Ірана. Вось, і таму на гэтым тле Лукашенко як бы можа адчуць пэўную, ну, не тое, што палёгку, но, ў всякім разе, чыннікі, якія спрацоўваюць на яго карысць, скажем так. Я на некалькі момантаў хацелася б больш акцэнтаваць сваю увагу. Вось вы звярнуліся да тых словаў Лукашэнкі, якія ён сказаў наконт палітвязняў, якія будуць далей вызваляцца. Маўляў, мы не супраць, хай сабе і застаюцца. Наколькі я потым глядзеў з афіцыйных паведамленняў, дакладней на беларускім тэлебачанні, калі даваліся гэтыя справаздачы, гэтыя словы Лукашэнкі пра хай застаюцца былі ўвогуле выразаныя, яны не патрапілі ні ў адзін сюжэт. То бок гэта сведчанне таго, што там маякнулі з адміністрацыі, ну, маўляў, там что-то, можа быць, занесла троху Лукашэнку, не трэба акцэнтаваць на гэтым увагу, ці каму трэба, тыя ўжо паспелі пачуць, а для ўнутранай аўдыторыі гэта не патрэбна. Мне цяжка ацаніць, які там механізм існуе внутры адміністрацыі Лукашэнкі, але тут сам цікавы факт. Факт таго, што Александр Лукашенко, як бы безагаворачны правадыр, уладар краіны, падвяргаецца цэнзуры. Прычым не ўпершыню беларускія дзяржаўныя медыі вырезаюць з ягоных выказванняў некія словы, некія сюжэты, некія фразы, якія, скажем так, не на яго карысць, скажем так, мякка. І гэта адбываецца цягам усіх 30 з лішнім гадоў ягонага кіравання. І гэта вельмі цікава і вельмі парадаксальна. Таму што ў іншай краіне, калі б, так сказаць,
правадыра подверглі рэцэнзуры. Ну, увогуле это скандал, гэта немагчыма. Тут же каждое слово на лету павінна хватацца і прапагандавацца, а тут адбываюцца такія дзіўныя рэчы. Вот. Так, я думаю, што гэтыя словы такія супярэчлівыя ў тым плане, што, магчыма, беларускія ўлады яшчэ не вызначыліся, што зусім гэтым рабіць. Таму што з'яўленне гэтага рашэння крымінальнага суда пачаць расследаванне з'явілася толькі недавно, і як бы адпрацаваць яго, прарэагаваць на яго, магчыма, не паспелі, і таму рэакцыя Лукашэнкі была такая спонтанная, непрадуманая до конца. Магчыма, што канчатковыя высновы будуць зроблены менавіта ў час тых перамоў, якія чакаюцца, як кажуць некаторыя крыніцы уже на гэтым тыдні. Вось. І таму вось комплекс гэтых прычын прывёў да таго, што вырашылі лепш пакуль гэтыя словы не даваць на всякі выпадак. Ну, можа быць, сапраўды, просто тады б калі перайгралі і как бы дэпартавалі усіх вызваленых, спадзяемся, што яны будуць, конечно, яно выглядала б неяк дзіўна, што кажа, хочаце, аставайцеся, а выперлі усіх, а потым людзі пачалі прасказваць, што іх апытывалі, пыталіся, да прыкладу, вот ёсць інфармацыя, што нібыта у калоніях масава апытваюць зняволеных, ці хочуць яны заставацца ці з'ехаць з краіны. І вот хтосьці сказаў, што я хочу ў любым выпадку застацца, яго ўсё адно выперлі, но выглядала б не вельмі. З іншага боку, вось вызваленні вам 18 чалавек напярэдадні 8 сакавіка, якое падалі як гуманнасць Лукашэнкі. Тут гэтае словы яго таксама можна дападаць як гуманнасць. Вот паглядзіце, які ў нас гуманны правадыр. Ён нават згодны іх пакідаць у краіне, хоць гэта ягоныя ворагі. Можна было бы так, але вось сапраўды вырашылі не рызыкаваць. Ну, давайте дачакаемся візіту Ковала і паглядзім, што з усяго гэтага атрымаецца. Моя версія такая, я уже ее выказаў, што хутчэй за ўсё магчыма гэтых людзей сапраўды пакінуць у краіне, але створаць для іх такія умовы, што яны самі захочуць выехаць. І таму як бы з гэтага і вынікае, гэта вынікае з словаў Лукашэнкі, пра якія ён прагаварыў, маўляў, так, мы можам і пакінуць, але закон для ўсіх, а з іншага боку ён заявіў, што будзем душыць апазіцыю, не звяртаючы ўсю ўвагу на закон. Ну вот, як бы, мне падаецца, і той варыянт, той сцэнарый, які, магчыма, чакае ўсіх нас. Наш глядач пад нікам Бронкс Новак вяртае нас да тэмы Гаагі. Дзякуй, Бронкс, пытанне праз данат зададзенае. Ці гэты ордер не набліжае Лукашэнку яшчэ больш да Пуціна? Маўляў, ну ўжо напэўна ў адной лодцы, няма куды рыпацца, навошта і палітзэкаў вызваляць. Ну пра ордер, конечно, яшчэ размова не ідзе, калі ён будзе і ці будзе ўвогуле яшчэ невядома, там часу зойме расследавання пэўнага, але нават сама пагроза выдання гэтага ордера, от ці не прывядзе да такіх наступстваў, пра якія піша наш глядач? Я думаю, што ўсё ж не, таму што для Лукашэнкі надзвычай важна вось гэты амерыканскі трэк, вось гэты перамоўны працэс з Злучанымі Штатамі. На яго шмат паставілі, у гэты працэс укладзены пэўныя інвестыцыі палітычныя, і Лукашенко, бачыце, нават гатоў не тое што пасварыцца, не тое што канфліктаваць, але стварыць некую сітуацыю напружання ў адносінах з Расіяй, толькі дзеля таго, каб працягваўся гэты перамоўны працэс. Таму што гэты перамоўны працэс дае шанец на некія
Ну, не тое, што прорыв блокады на заходнім кірунку, но во всякім разе некае змягчэнне напружання, некую разрядку. Во всякім разе так гэта бачыцца з таго, што сёння якую лінію праводзіць беларускі бок. Таму мяркую, што ўсё ж працэс будзе працягвацца, іншая справа, у якіх маштабах, які алгарытм, наколькі хутка. Ну, во всякім разе, я б чакаў, што гэтым разам колькасць вызваленых будзе большая. Таму што пра гэта намякаў і Джон Коул яшчэ у снежні мінулага года падчас мінулага візіту. Пра гэта ён заявіў і вось падчас свайго допісу ў сацыяльнай сетцы, дзе казаў, што Дональд Трамп сочыць за гэтым працэсам і разлічвае на вызваленне ўсіх палітвязняў. Вось. Ну і Лукашенко таксама нешта намякаў, што вось чакаецца некая такая вялікая сделка. То бок я чакаю ад гэтага візіту вызвалення большай колькасці палітвязняў, чым гэта было мінулым разам. Мінулым разам было 123. Гэтым разам я спадзяюся, што будзе больш. Ну, сапраўды, з аднаго боку і Коул намекаў пра тое, што і ён, і Трамп тым больш чакаюць і разлічваюць на большую колькасць, чым 18 чалавек. З другога боку, Лукашенко, разважаючы пра тое, што ў нас там у перамовах з амерыканцамі да 10 розных пунктаў, як ён сказаў, якія абмяркоўваюцца, там і палітычныя, і санкцыйныя, і эканамічныя, і тых же самых вязняў, гэта намёк на тое, што ну как бы широкі спектр, вялікая сделка. Былі словы про тое, что вот ваш коллега Класкоўскі сказаў, что по яго звестках 200 чалавек, праваабаронцы мне казалі, что ходзяць чуткі про 300, хотя Трамп как бы намекае на 1000 як мінімум. Але колькі будзе, у любым выпадку, чым больш, тым лепш, гэта, безумоўна, людзі павінны выходзіць на волю. А з другога боку, як вы лічыце, якія могуць быць прывезеныя, як сказаў Воскресенскі, плюшкі амерыканцамі Лукашэнку, каб вот ён гэтую сделку аформіў? Ну, першае, што прыходзіць у голову, гэта некія паслабленні з боку ЗША адносна беларускага банкаўскага сектару. Пра гэта гаворка ішла і раней у нейкіх кулуарных звестках, і глядзячы па ўсім менавіта гэтую тэму паднімаюць беларускія улады, і таму магчыма, што ў адказ на гэтае вызваленне амерыканцы паспрабуюць змягчыць і адмяніць санкцыі адносна банкаўскага сектару. Ну, это зноў жа мой прагноз. Ну, зразумела, як мінімум такое, хаця я чуў такое, што можа быць яшчэ ўсё ж таки по дыпламатычным каналам, можа быць, праца амбасады будзе там альбо пашыраны склад, альбо, можа быць, нават амбасадар вернецца. Наколькі вот рэалістычна такое, на вашу думку? Я лічу, што гэта рэалістычна, але гэта невялікая саступка з боку Злучаных Штатаў, і наўрад ці яна б задаволіла, скажем, беларускі бок, бо ёсць амбасада, няма амбасады. Ну, гэта не так балюча, не так важна, як санкцыі. Вось, таму амбасада, я думаю, што з'явіцца сапраўды, і амбасадар з'явіцца, і магчыма, што ён уручыць даверчыя граматы самому Лукашэнку. Вось, гэта таксама элемент прызнання. Ну, але пасля таго, як Трамп даслаў запанкі ў якасці падарунка, тэлефанаваў яму, называў яго паважаным прэзідэнтам, то з'яўленне амбасады на гэтым тле, ну, гэта, скажем, ужо не такое вялікае дасягненне, якое магло бы быць, калі б, скажем, не было ўсіх гэтых падзей. Спадар Валер, трошачку ў бок, але ўсё адно застаючыся ў рэчышчы і беларускага пытання. Зараз паралельна праходзілі перамовы
паміж Россией і Украінай пад пры удзеле ЗША. І як сцвярджаюць і удзельнікі гэтых перамоваў і журналісты з замежных СМІ амерыканскіх найперш, што зараз яны амаль зышлі на нейкі такі мінус гэтыя перамовы, тому что Трамп страціў да іх цікавасць. Маўляў, на фоне того, что адбываецца у Іране, яму самі гэтыя перамовы, сітуацыя, вайна ва Ўкраіне ўжо не цікавыя. Калі уявіць, что это сапраўды так, калі нават вайна ва Ўкраіне, калі нават перамовы, на якія ён столькі паставіў паміж Расіяй і Украінай, Трампу не цікавыя, чаму яму працягваюць быць цікавы беларускі трэк? Я не думаю, что проблема перамоваў по Украине увогуле знікне. Я думаю, что перамовы будуць працягвацца, можа не так інтэнсіўна, можа не под таким жорсткім ціскам з боку ЗША. Яны будуць больш вялымі, але тым не менш працэс будзе працягвацца, бо ні адзін бок не хоча выглядзець прычынай зрыву гэтых перамоў. Толку ад іх не вельмі шмат, вынікаў яны наўрад ці дадуць, акрамя таго, што ідзе там по гуманітарнаму трэку, там вызвалення военнопалонных. Вось. І таму не думаю, што гэта ўсё закончыцца. Што тычыцца таго, навошта Трампу працэс перамоваў з Беларусю, бачыце, тут ёсць некі механізм інерцыі, ёсць некая бюрократычная машына, якая працягвае рухацца. Вось прызначылі Джона Коула спецпрадстаўніком по Беларусі. Калі такая пасада з'явілася, то Джон Коул павінен жа нешта рабіць у рамках гэтага працэсу. То бок, такая, так сказать, бюрократычная руціна, яна будзе працягвацца, яна будзе ісці. Во всякім разе, пакуль ёсць паўнамоцтвы вось такога спецпрадстаўніка. Калі раптам яны закончацца, і калі гэтая пасада знікне, тады гэта будзе сігнал на тое, што так цікавасць да Беларусі рэзка зменшылася, і тады сапраўды гэты працэс можа перапыніцца. А пакуль машына працуе, і гэта, магчыма, гэта і добра. Я вярнуся яшчэ да вось гэтага выступу на тэму геапалітыкі на ферме, любімая трыбуна Лукашэнкі. У чарговы раз пачаў пагражаць усім арэшнікам. Хтосьці кажа, што гэта так ён агучвае пагрозы ці падтрымлівае нейкую такую рыторыку агрэсіўную па загадзе з Крымля, маўляў, тое, што не хочуць артыкуляваць там, то даюць заданне Лукашэнку, каб артыкуляваць. Ці гэта ўсё ж такі яго ініцыятыва? Як вы ўвогуле успрынялі вось гэтыя чарговыя пагрозы арэшнікам у бок захаду? Я думаю, што ўсё ж тут ініцыятыва самого Лукашэнкі. Ён хоча пацвердзіць сваю значнасць, што я таксама маю тут значэнне, маю ролю і таксама магу тут нечым пагражаць. І тут быў такі пэўны адказ Зеленскаму, таму што Зеленскі за апошні час вельмі шмат чаго нагаварыў і нарабіў супраць афіцыйнага Менску. І заявы ягоныя былі жорсткія, і некая, так сказаць, заканадаўчы акт пра санкцыі адносна Лукашэнка і Беларусі, і сустрэча Святланы Ціхановскай, і запрашэнне яе ў Кіеў. І на гэтым тле ўсе чакалі, што Лукашенко ж нешта павінен сказаць, а ён усё маўчаў, і вось нарэшце нешта такое сказаў. Пэўным сэнсе можна сказаць, што гэта адказ хутчэй Зеленскаму, чым захад. Але б я тут звярнуў увагу вось на які момант, што ўжо нешта новае такое. Лукашенко сказаў, што Беларусь купіла арэшнік у Расіі. То бок цяпер гэта уласнасць Беларусі.
калі дасюль усе казалі расійская ракета «Арэшнік», расійская ядерная зброя, ну з ядернай зброі зразумела, яна расійская. Але цяпер вось паводле слоў Лукашэнкі гэта ўжо беларуская зброя. І калі гэта беларуская зброя, Беларусь яе купіла, гэта ўласнасць Беларусі, то пытанне пра прымяненне ці непрымянення яго гэта паўнамоцтвы галоўнакамандуючага ўзброенымі сіламі Беларусі. Як бы Расія тут ужо не мае как бы галоўнага рашаючага голасу. Вось гэта мне падаецца важным. Гэта галоўнае з таго, што Лукашенко сказаў, наколькі гэта рэальна, наколькі сапраўды гэта беларуская ўласнасць, Расія тут не мае голасу. Гэта пытанне, на якое адказу няма, але Лукашенко гэтым хоча падкрэсліць сваю ролю, сваё значэнне, таму што, маўляў, усе кажуць, што у пытаннях абароны, у пытаннях вонкавай палітыкі Беларусь тут поўная марыянетка, поўная сатэліт Расіі, тут, так сказать, свабода рук у Беларусі, у беларускага кіраўніцтва, у Лукашэнкі ўвогуле няма. Ну вось Лукашенко спрабуе гэта абвергнуць. І вось гэты тэзіс, што цяпер «Арэшнік» беларуская зброя, ну гэта спроба павысіць сваю суб'ектнасць. Вось нешта апошнімі месяцамі, ну, у прынцыпе, з пачатку года не вельмі актыўныя былі спробы перайсці, парушыць мяжу, нелегальна перайсці на бок Еўрасаюза з тэрыторыі Беларусі. Але вось ужо ў гэтую нядзелю памежнікі Латвіі паведамілі пра 15 спробаў пераходу мяжы, і гэта, прычым гэта быў самы такі вялікі за суткі паказчык з пачатку года. Польская памежная служба напісала, што было 10 спробаў цягам вось выходных парушэння мяжы. Ну, с аднаго боку можна падумаць, што ну пацяплела, как бы вот і мігранты неяк так прачнуліся, атагрэліся і пайшлі. Але ці можа быць гэта звязана з тым, што спробы таксама ціску ці намёк на тое, што мы можам ціск яшчэ большы зрабіць на Еўрасаюз, ідзе з боку ось рэжыма Лукашэнкі? Я б пачакаў рабіць некія высновы, таму што першае, сапраўды была вельмі холодная зіма. Вось, і таму лагічным чынам колькасць гэтых мігрантаў рэзка зменшылася, цяпер толькі пацяплела, і таму давайте пачакаем нейкі час, калі гэта цепло захаваецца, ці паўплывае гэта на колькасць з'яўлення мігрантаў ці не. Это першы момант. Другі момант – это сітуацыя вайны на Блізкім Усходзе. Эксперты кажуць, што яна можа выклікаць новую хвалю мігрантаў у Европу. І з Ірану, і з іншых краінаў, і, ну, напрыклад, тых жа Эміратах, Амане, там вельмі шмат замежных грамадзян працуе. І цяпер, калі на іх пачаліся атакі, магчыма, што гэтыя людзі паспрабуюць кудысьці пераязджаць, і лагічна, што у Европу. Таму, калі гэта новая хваля з'явіцца, то цалкам рэальна, што і Беларусі на не абміне. Таму я б пакуль не спяшаўся рабіць нейкіх высноваў з таго, што апошнім часам іх колькасць зменшылася. Ну і проста пачакаць і паглядзець, да чаго ўсё гэта прывядзе. Я хотел бы звярнуцца з вами трошечку да інтэрв'ю Віктора Бабарыкі, якое было вось нашими коллегами у праграме ТОК, апублікаванае на гэтыя выходныя. Мяне вельмі зацікавіў момант, калі спадар Бабарыка пачаў выказвацца з нагоды ну, как бы змяншэнне ўзроўню рэпрэсій ці увогуле спынення рэпрэсій з боку рэжыма Лукашэнкі. Не адзін раз тут вось у нас у студыі прадстаўнікі кааліцыі за вызваленне палітвязняў, тая ж самая Настасья Касцюгова казала, што вось яна перакананая, што ў гэтым годзе Лукашенко пойдзе на зніжэнне ўзроўню рэпрэсій. У адказ прадстаўнік Белпола Владимир Жыгар задаваў пытанне: а навошта гэта Лукашэнку?
Ну і здавалася б, что Віктор Бабарыка ён будзе прытрымлівацца пазіцыі, што з Лукашенком трэба дамаўляцца, трэба любымі, ну, што ён будзе перакананы, ну, как бы стаяць на пазіцыях блізкіх да той же самай кааліцыі за вызваленне палітвязняў і гэтак далей. А ён выказаўся у ключы фактычна того ж самага Владимира Жыгара, задаючы пытанне у адказ, што а навошта гэта Лукашенку, які яму сэнс зараз нават зніжаць узровень рэпрэсій. Ці азначае на ваш погляд, што вот ён вызначыўся са сваёй пазіцыяй, і пазіцыя гэта бліжэй да офіса, да кабінета, вот чым да другога фланга дэмакратычных сілаў, вось па гэтым пытанні прынамсі? Ну, я думаю, что процесс своей политичной самоидентификации Виктора Бабарыки протягивается. Вось, ён ідзе, ён адбываецца, ён эволюцыянуе, калі ўсё глыбей як бы паглыбляецца у тыя працэсы, якія адбываюцца ў Беларусі і вакол Беларусі, погляд становіцца ўсё больш рэалістычным, як мне падаецца. Вось, калі з самым пачатку ён усё больш думаў на тое, якім чынам ягоная пазіцыя можа паўплываць на ягоны электаральны рэйтынг у самой Беларусі, і не вельмі хацеў як бы разбураць той вобраз, які быў у 2020 годзе, калі ён увогуле не кранаў геапалітычныя пазіцыі, не кранаў вонкавую палітыку, гаварыў толькі пра неабходнасць нейкіх рэформаў, прычым найбольш эканамічных унутры краіны. То ну, цяпер ён разумее, што як бы пытанне ягонага электаральнага рэйтынгу ва ўмовах адсутнасці электаральнага працэсу асаблівага сэнсу не мае. Вось, і таму глядзіць на сітуацыю больш аб'ектыўна, больш рэалістычна, больш аналітычна, чым палітычна, я б сказаў. Ён цяпер стаў разважаць не столькі як палітык, сколькі як, ну, аналітык, ці можна так сказаць. Вось, чалавек, які лагічна спрабуе як бы паглядзець на гэтую сітуацыю. Ну, вось я гэтым тлумачу ягоную логіку. Што тычыцца рэпрэсій, ну, бачыце, тут апошнім часам ўсё новыя факты про тое, што там кнігавыдаўцоў тэрарыстамі аб'явілі, арыштавалі, там яшчэ некія катэгорыі людзей трапляюць пад рэпрэсіі. Але з іншага боку мы бачым і іншыя працэсы. Як бы значная частка людзей, якіх затрымліваюць, якіх раней судзілі і адпраўлялі ў вязніцы, цяпер адпраўляюць на хімію. То бок мы эту тэндэнцыю бачым, затым пэўная частка людзей, якія сядзелі на хіміі, ім гатовы мяняць статус на больш лёгкі, калі там ты 25% заробка пераводзіш у бюджэт, в прынцыпе, то і гэтага дастаткова, і вызваляюць ад хіміі. То бок, вот такія працэсы таксама адбываюцца. То бок, ну, такія супярэчлівыя працэсы, я б сказаў, і такой некай цяжка вызначыць некую агульную тэндэнцыю. Не павялічваюцца ці не памяншаюцца, і ўвогуле статыстыка стала горшай, і таму цяпер усё складаней нават праваабаронцам вызначыць некія тренды. Ну, сапраўды, з аднаго боку, вось мы назіраем тыя працэсы, ну, дакладней, мы не назіраем, но праваабаронцы, прынамсі, пра іх паведамляюць, што ёсць вось тыя, што вы пералічылі. З іншага боку, вось паглядзіце, тыя ж самыя былыя рэдактары Інтэкспрэс, якія атрымалі за нібыта па артыкуле за здраду радзіме жахлівыя тэрміны. Той же самы журналіст Павел Добровольскі, якому таксама прыпісалі нейкую здраду радзіме, і тоже
далі жахлівы тэрмін. Зараз вось сітуацыя з Кацярынай Ваданосавай, у якую ўчапіліся, і ёй там рэабілітацыю нацызма і чаго толькі не прыпісваюць, раскрыўшы крымінальную справу. То есть с аднаго боку мы бачым змягчэнне, з другога боку мы бачым, ну калі не больш жорсткасць, але такую ж самага ўзроўню жорсткасць, які была апошнія гады. То бок некая такая у два бакі ідзе сітуацыя развіваецца, ці там па шырыні, то бок незразумела, як да гэтага ставіцца. Сапраўды, мне падаецца, тут логіка такая: некія такія знакавыя асобы, як той же Павел Добровольскі, як там журналісты баранавічскай, так сказаць, газеты былыя, там Ваданосава, там кнігавыдаўцы, гэта некія такія знакавыя асобы. Вось адносна іх там такія жорсткія пакаранні. А адносна шараговых, скажам, людзей, якія менш вядомыя і якія таксама дзесьці там трапілі под нагляд дзесьці там сацыяльных сетках ці яшчэ дзесьці, ну вось адносна іх некія такія захады больш мяккія, мне падаюцца. Вот такія тренды супрацьлеглыя, я б так іх ацаніў. Вось з'явілася сёння інфармацыя пра тое, што сёння раніцай Кіеў, ну гэта ўжо такая традыцыя, Кіеў вельмі так шчыльна апошнім часам атакуецца ударнымі дронамі расійскімі. Так вось, нібыта пішуць, пасля вывучэння абломкаў апынулася, што гэта не былі шахеды. Для атакі выкарыстоўваліся новыя мадыфікацыі з баражыруючага ланцет, карацей кажучы, і яны не могуць даляцець да Кіева з тэрыторыі Бранскай вобласці, але могуць дацягнуцца з тэрыторыі Беларусі, і ўжо пачалі разганяць тэзіс, што маглі запускаць, то вось выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі для сённяшняй ранішняй атакі на Кіеў. Ну, я ўжо тут не пытаюся, наколькі гэта магчыма, але як это можа паўплываць, калі вось гэтая тэма будзе разганяцца далей на адносіны і так сапсаваныя паміж Кіевам і Мінскам? Ну, бачыце, інфармацыя пра тое, што там з Беларусі нешта ляціць, яна з'яўляецца рэгулярна. Ці то дроны праз тэрыторыю Беларусі, ці ракеты праз тэрыторыю Беларусі. Вось, яны рэгулярна з'яўляюцца ў медыях, у украінскіх медыях, далёка не заўсёды гэта пацвярджаецца, і далёка не заўсёды і беларускія ўлады, думаю, кантралююць гэтыя працэсы. Вось, таму я асцярожна да ўсё гэтай інфармацыі паставіўся, трэба правяраць, і я думаю, што і украінскія ўлады да гэтага даволі асцярожна ставяцца і не рэагуюць некімі такімі жорсткімі дзеяннямі. Вось, ну, але тое, што сёння Украіна стала паводзіць сябе больш незалежна і рашуча адносна Беларусі, вось гэта факт. Гэта факт, і я думаю, што гэта пэўнае папярэджанне афіцыйнаму Мінску. Вот, што тое, што мы раней цярпелі, даравалі, цяпер можам і не дараваць. Вот, і гэта можа сапраўды абастрыць сітуацыю ў адносінах паміж Беларусію і Украінай. Ну, чаго насамрэч не хацелася б, здаецца, нікому. Ну, не хацелася б, але па-ранейшаму, асабліва на фоне вось гэтых пагроз хай сабе і арэшнікам, ідуць размовы пра магчымасць, верагоднасць, там умовы, на якіх можа быць уцягнутая беларускае войска, Беларусь у актыўную фазу гэтай вайны, і такое адчуванне, што накручваецца сітуацыя, і сапраўды вельмі не хацелася б, каб дайшло да таго, што будзе уцягнута нейкім чынам Беларусь у гэту вайну, бо это зусім памяняе сітуацыю.
Я думаю, что Лукашенко не зацікаўлены в эскалации гэтай войны, эскалации беларуска-украинских адносін, не зацікаўлены ў тым, как беларускія войскі больше актыўна удзельнічалі у падтрымцы России, как Беларусь увогуле больше актыўна падтрымлівала Россию. Вось, бо як бы вайна не дае тых дывідэнтаў, на якія разлічвалі ў самым пачатку. І гэта ўжо ўсім відавочна. Вось, і таму удзельнічаць у вайне, якая, скажем так, ўсё больш не папулярна, нават у самой России, уж не кажучы пра Беларусь, ну гэта скажем так, неправильно было б з гледзяча інтарэсаў самога беларускага рэжыму. Лукашенко гэта разумее, думаю, будзе супраціўляцца усялякім чынам уцягванню Беларусі ў гэты працэс. Насколькі гэта ўдасца, ну гэта ўжо іншае пытанне. Дякую вялікі. На жаль, трэба завяршаць нашу размову. У любым выпадку, як вось адзначыў спадар Валер, гэты тыдзень абяцае быць таксама вельмі напружаным і цікавым па навінах, асабліва калі інфармацыя, якая была апублічана на мінулым тыдні пра магчымы верагодны візіт Джона Коула, спецпрадстаўніка Трампа па Беларусі у Мінск 19 сакавіка спраўдзіцца, то будзем чакаць сапраўды добрых навінаў адтуль і будзем сачыць за тым, што адбываецца. Дзякую вялікі, спадар Валер. Я нагадаю, што з намі быў палітычны аглядальнік радыё Свабода Валерый Карбалевич. Я нагадаю подписываться і на телеграм-канал спадара Валера і на YouTube канал Еўрарадыё. Слухайте, подписывайтесь, расширвайте, калі для вас гэта бяспечна. Жыве Беларусь.